У краіне бушуе другая хваля коронавірусу. Адначасова надыходзіць крызіс і фінансавы. Аднак пры гэтым грошы ў бюджэце ўсцяж знаходзяцца на выплаты дзялкам, замешаным у новых схемах з прыкметамі карупцыі. У нашым расследаванні мы знайшлі не толькі новыя схемы распілу медыцынскага бюджэту, але і непасрэдныя фінансавыя сувязі бенефіцыяраў з найвышэйшымі дзяржаўнымі чыноўнікамі. Вы глядзіце перадачу «Давайте разбираться». З вами Ольга Ратмирова і сёння у нашым выданні. Экономія на жыццях. Там другой вопрос, то, что бабок нету. Як распільваюць бюджэт Мінздароўя на фоне пандэміі. Министры и бизнесовцы, квартиры и коттеджи, сыны и дочки. Такая практика, она не поддерживается международными компаниями, которые есть политики антикоррупционные. Хто и чаму застаецца недатыкальным, нягледзячы на коррупцыйныя скандалы. У Беларусі шырыцца другая хваля коронавірусу. Між тым, Міністэрства здароўя зазнае праблемы са сродкамі на закупы лекаў, і хаця паводле нашай інфармацыі крытычныя недахопы пакуль дапаўняюцца пазапланавымі закупамі, недахоп сродкаў ужо бачны па забеспячэнні медыкаў сродкамі абароны ад ковіду. Так распавядаюць нам госці перадачы, шчыра кажучы. Маски вот эти вот одноразовые, которые должны выдаваться, как меняться каждые 2 часа, их нам выдают, 3 на сутки, 2-3 на сутки, 4 на сутки. То есть, экономить. Але наколькі эфектыўна выдаткоўваюцца тыя абмежаваныя сродкі, што застаюцца на лекі для бальніцаў. Мы праверылі ўсе 720 пазіцый, уключаных у планавыя закупы лекаў на канец году, і выявілі, што бальшыня коштаў на іх блізкія да рынкавых. У прыватнасці прэпарат трастузумаб, які выкарыстоўваецца пры лекаванні ракавых захворванняў, патаннеў на закупах у разы, хаця дастаўца застаўся ранейшы. Кампанія «Нативита» подконтрольная витебскому бизнесовцу Алексею Сычеву. Если мы говорим об онкологических, например, лекарствах, то нам нужно расширять количество пациентов и расширять доступ населения республики к лекарствам. Нагадаем, у нашым мінулым расследаванні мы раскрылі схему, паводле якой сістэма Мінздароўя пераплочвала штогод мільёны долараў структурам гэтага бізнесоўца. Схема полягала ў наступным. Сычоў пабудаваў фабрыку па вытворчасці нібыта айчынных лекаў і зарэгістраваў шэраг прэпаратаў, сярод якіх супрацьракавы Тэмаб. Беларуская версія згаданага раней трастузумабу і пачаў пастаўляць гэтыя лекі ў беларускія шпіталі. В объеме продажаў летась компания «Нативита» стала лидером в онкологичном сегменте и заняла 5-ю позицию у рейтингу фирмаў шпітальнага сегменту. Вось толькі, як выявіла наше расследаванне, насамрэч ніякіх супрацьракавых прэпаратаў новапабудаваная фабрыка «Нативита» ў Бешанковічах па поўным цикле не вырабляла. В начале марта мы в Центр экспертиз подали в официально установленном порядке документы на внесение изменений. То есть раньше мы упаковывали, а мы сейчас переходим на полный цикл. Насамрэч, у выпадку трастузумабу «Нативита» просто імпартавала лекі, вырабленыя расійскай кампаніяй «Биокат». Спачатку плаціла дзяржаўная Акадэмфарме, каб тая упаковывала іх у «Нативитаўскія» коробачкі. Праз пэўны час пачала пакаваць сама ў Бешанковічах і прадавала перапакаванае бюджэту ў разы даражэй, чым той же самы біякадаўскі трастузумаб прадаецца ў Расіі пад гандлёвай маркай «Гертыкат». На адным толькі закупе Тэмабу ў 2017 годзе дзяржава пераплаціла ў 7 з лішнім разоў, страціўшы на гэтым больш за 7 мільёнаў долараў. Леналідамід, які выкарыстоўваецца пры раку крыві. «Нативита» паставіла бюджэту оптам у 13 разоў даражэй, чым ён каштуе ў расійскіх аптэках. У 2015 годзе «Нативита» паставіла бюджэту рытуксімаб, яшчэ адзін прэпарат неабходны для лекавання смяротнага небяспечнага захворвання аўтаімуннага, калі імунітэт чалавека пачынае атакаваць яго ўласныя органы. Белфармацыя закупіла яго ў структураў Сычова ўдвая даражэй за іх аптэчны кошт у Расіі. Здзелка была аформлена ў выглядзе тендеру, на якім сычоўская «Нативита» нібыта канкуравала з яшчэ адной фірмай гэтага бізнесоўца – «Аканит Фармай». Если в этой тендере участвуют 2 или 3 таких организации, у которых один собственник является, и ему принадлежит основная доля капитала, то это можно сказать, что и имитация в том числе. Гэтыя завышэнні станавіліся магчымымі, як правіла, дзякуючы адсутнасці канкурэнцыі. Беларускія чыноўнікі проста тармазілі рэгістрацыю іншых прэпаратаў таго ж класа, верагодна матывуючы гэта тым, што ў Беларусі ўжо ёсць уласная вытворчасць гэтага леку.
Хаця насамрэч яе не было. Націвітаўскія лекі таксама былі імпартныя. У гэтым годзе вясной, калі перадолеўшы бюракратычныя бар'еры, на беларускім рынку з'явіўся зарэгістраваны аналагічны лек імпартаванага трастузумабу, адбыўся першы тэндэр з рэальнай канкурэнцыяй. Вынік: толькі на трастузумабе дзяржава зэканоміла $5 мільёнаў, пацвердзіўшы нашу тэзу аб завышанасці ранейшых коштаў. А цяпер націвітаўскі тэмаб і ўвогуле патаннеў ніжэй за раздробны кошт у расійскіх аптэках, што лагічна, аптовыя кошты павінны быць значна ніжэй за раздробныя, і аптавік усё роўна на гэтым можа зарабляць. Бо закупаючы партыі дзесяткамі тысяч, атрымлівае вялікую зніжку ад вытворцы. Чаму ж кошты былі столькі гадоў завышанымі? Сама Націвіта нам дала падобна тое ж тлумачэнне, як і афіцыйным органам. Калі Націвіта ўпершыню выйшла на рынок РБ з біялагічнымі лекавымі сродкамі ды канкуравала з арыгінатарам, у выніку на рэтуксімаб і трастузумаб кошты ўпалі у 1,5 разу і амаль у 2 разы адпаведна. Але гэта маніпуляцыя. Да з'яўлення Націвіты беларускім шпіталям закупалі арыгінальны трастузумаб, а яна пастаўляла генерык. Арыгінальныя лекі заўсёды каштуюць даражэй за генерык, але не ў 1,5-2 разы, а ў выпадку трастузумабу ў дзесяткі разоў. Чаму ж на гэта заплюшчвала вочы Мінздароўя? Мы спыталіся пра гэта чалавека, які зараз ачольвае Міністэрства аховы здароўя Дмітрия Піневіча. Провели журналистское расследование про закупы леков от раку. У вас вы в курсе, что у вас Націвіта поставляє у 7 разів дорожей леки, які самі леки коштують? Потым нам усё ж удалося пагаварыць з Дмітрыем Піневічам. Ён сказаў, што нічога не ведае пра гэтую сітуацыю. Абяцаў разабрацца і адказаць нам пісьмова. Пісьмовага адказу мы так і не атрымалі. Ды і разбірацца яму, як выявілася, не было ў чым. Менавіта Піневіч год таму падпісваў Націвіце сертыфікат GMP, які выдаецца пасля толькі дэтальнага вывучэння працэсу вытворчасці, а значыць, ён мусіў ведаць, трастузумаб на фабрыцы не вырабляецца. Цяпер, як мы ўжо казалі, Націвіта працягвае пастаўляць трастузумаб у Мінздароўя, што, праўда, нарэшце паводле адэкватных коштаў. Але пра выкараненне падазронай схемы гаворкі не ідзе. Яшчэ раней, у 1993 годзе Алексей Сычоў заснаваў фірму «Вітвар», якая папярэднічала Націвіце. Зараз фірма належыць жонцы Сычовай і яго сыну. Неаднойчы, маючы фактычна аднаго ўласніка, «Вітвар» гуляў таксама, як і «Аканіт Фарма» з Націвітай на тэндерах. Так, 24.10.2018, як пазначана ў пратаколе пераможцаў, у закупах удзельнічаюць вышэйназваныя фірмы з невялічкім адрывам у 500 рублёў перамагае Націвіта. Ужо сёлета «Вітвар» паставіў бюджэту ін'екцыі раствору жалеза ўдвая даражэй, чым аналагічная доза каштуе ў Расіі на дзяржзакупах. Пераплата больш за $250 000. Летась бюджэт закупіў «Вітвара» лек ад раку скуру Зілбараф у 1,5 разу даражэй, чым лек каштуе на закупах у Расіі. Сума пераплаты больш за $1 мільён. Нашыя крыніцы казалі, што сувязі Алексея Сычова ідуць ажно да колішняга шматгадовага міністра аховы здароўя Васіля Жарко. Паводле шэрагу адмыслоўцаў, Васіль Жарко і пасля адстаўкі працягвае ўплываць на кадравыя прызначэнні, а значыць і на рашэнні ў сваім былым ведомстве. Это вся система, которая была создана при Жарко, да, она действует. Кроме того, даже когда Жарко ушел с вице-премьера, его ставленники назначаются в Министерство здравоохранения на ключевые должности. Каб праверыць чуткі аб сувязях Жарко з Сычовым, мы некалькі месяцаў пад мікраскопам вывучалі ўсе аспекты іх дзейнасці, даступныя ў адкрытых крыніцах. Сярод іншага, нашу увагу працягнула паведамленне ў выданні «Наша Ніва» аб тым, што Васіль Жарко дабудаваў сямейны катэдж і адначасова падараваў дачцэ Вользе люксусную кватэру. Перабіраючы здзелкі з нерухомасцю таго перыяду, мы раптоўна наткнуліся на яшчэ адну, якая прыцягнула нашу увагу. Няміга 42, дом палепшанай планіроўкі. У ім ёсць кватэра на 86 метраў, якая раней належала Васілю Жарко і яго дачцэ Вользе. А восенню ў 2018 годзе кватэра адыходзіць падарункам Фёдору Алексеевичу Сычову, сыну ўласніка Націвіты, Вітвара ды Аканіт Фармы. Мы не можам пакуль сцвярджаць, што гэта здзелка мела нешта агульнае з іншымі тагачаснымі ператусоўкамі нерухомасці ў сям'і Жарко. Або тое, што ўсё гэта мела нешта агульнае са справай медыкаў, якая тады была ў разгары. А Сычоў ішоў па ёй падазраваным, але так і не быў асуджаны.
Запрашалі на размовы са следчымі тады і Васіля Жарко. Адзінае, што мы на дадзены момант можам сцвярджаць з упэўненасцю, гэта тое, што сям'я міністра, які пераплочваў мільёны долараў з бюджэту на карысць прадпрымальніка, мае прыватныя сувязі з сям'ёй гэтага прадпрымальніка. Выданні навіны.бівай ды наша Ніва, адсочваючы кар'еру Васіля Жарко, выводзяць выснову, што ён мог быць пратэжэ Людмілы Пастаялкі, бабулі Мікалая Лукашэнкі. Итак, что мы высветлили на гэтым этапе нашего расследования? Нягледзячы на пагаршэнне эканамічнай сітуацыі, у Беларусі лекі застаюцца значна даражэйшымі, чым у больш заможных суседніх краінах. Асноўная прычына – улады ствараюць адмысловыя умовы абраным дзялкам, пераплачваючы ім з бюджэта або прымушаючы беларусаў гэта рабіць, прыбіраючы з рынку альтэрнатывы. Як выявіла наше расследаванне, дзялкі гэтыя звязаныя прыватнымі дзелавымі сувязямі з найвышэйшымі чыноўнікамі, якія пакрываюць вышэйназваныя схемы. Чаму так адбываецца і каго гэтыя схемы пазбаўляюць шансу на ўратаванне жыцця? Спінальная мышачная атрафія – балючае пытанне ў краіне для 152 хворых гэтым генетычным захворваннем і для іх блізкіх. Зараз 86 дзетак і 66 дарослых жывуць у чаканні. Лекі існуюць, аднак у Беларусі яны не зарэгістраваныя і хворым недаступныя. Хвароба павольна забівае чалавека. Хворы перастае рухацца, паступова выключаюцца усе функцыі, у тым ліку дыхальная. Соматип 1 ребенок родился, например, если у него есть это генетическое заболевание, то он фактически не развивается. Фактически, то есть возраст жизни до 2 лет сама 1 типа. Сама 2 типа он проявляется позже, уже чуть-чуть. Останавливается развитие, просто там, например, в 3, в 4, в 5 лет у ребенка. Более такие распространенные, это сама 3-4 тип. Но это уже взрослый человек, когда заболевает. Он сначала перемещается с трудом, потом он садится в инвалидное кресло уже, потом ложится вообще в койку и просто в койке уже бездвижен. Максим Семашка жыве ў Любані. У гэтым годзе яму споўнілася 20 гадоў. І тое, што ён дажыў да такога ўзросту са сваім захворваннем, дзіва. Хлопец падкрэслівае, што сёння высокатэхналагічныя лекі яму ўжо не дапамогуць. Аднак у імкненні змагацца за хворых на СМА дзетак ён звяртаўся не толькі ў Мінздароўя, але і ў МЗС. В итоге Макей написал то, что мы написали заявление вот этим вот чувакам, которые в Минздраве, письмо то же самое, только от МИДа Беларуси. Минздрава позиция раньше была, что денег нет, охранник вроде. Его спрашивали, типа, что с СМА делать, потому что везде как бы уже это лекарство используют, даже в России, но по документам его нужно использовать. Но там другой вопрос, то, что бабок нету. Лек, які спыняе развіццё спінальна-мышачнай атрафіі ў Беларусі, не зарэгістраваны. А вось у Польшчы яго можна атрымаць бескаштоўна праз медстрахоўку нават замежнікам. Украіна, Літва, Латвія, нават Расія – гэтыя краіны таксама маюць праграмы лекавання ад СМА. Регистрация спинраза из Огенсма. Огенсма – это которая до 2 лет детям колят ее один раз, стоит около 2,5 миллиона долларов. И типа оно полностью восстанавливает заболевание. И как бы человек уже постепенно становится здоровым. Но это только до 2 лет можно сделать. Адказ Мінздароўя сродкаў на хворых на СМА грамадзян у беларускім бюджэце не прадугледжана. Рабіце масажы. Адна ін'екцыя спінразы каштуе каля 70 тысяч еўра. У першы год тэрапіі пацыенту трэба 6 уколаў, якія абыдуцца ў 420 тысяч. Усім 152 беларусам з СМА трэба амаль 64 мільёны еўра на першы год лячэння. Гэта прыкладна 2,5 ад гадавога бюджэту на ахову здароўя. У далейшым сума зменшыцца амаль удвая, паколькі пасля 6 уколаў пацыенту патрабуецца 3 ін'екцыі ў год па адной кожныя 4 месяцы. И страны, в которых медицина платная, они стараются уже включать это в какие-то страховые программы, страховые полисы, то есть там люди не копят на эти лекарства деньги. Іншымі словамі, грошы, якія беларускія ўлады пераплацілі фірмам Алексея Сычова, хапіла б на тое, каб выратаваць жыццё дзесяткам дзяцей з запісанай хваробай. Між тым, Алексей Сычоў далёка не адзіны ўдзельнік падобных схемаў. Падрабязней пра прывілеяваных дастаўцаў лекаў для беларускага бюджэту мы распавядзём у наступных праграмах з нашага цыклу расследаванняў пра беларускую медыцыну. Цяпер жа адзначым яшчэ адну асаблівасць айчыннага рынку лекаў. Яны часта, хоць і не заўсёды, каштуюць вельмі дорага, не толькі для бюджэту, але і для звычайных грамадзян у аптэках.
Прычым робіцца гэта пад выглядам клопату пра насельніцтва. Імпарцёрам лекаў выстаўляецца патрабаванне пастаўляць свае прэпараты ў аптэкі па вельмі нізкіх коштах. Такіх нізкіх, што ім гэта нявыгадна. У выніку на прылаўках застаюцца толькі айчынныя прэпараты, некаторыя з якіх, як мы паказалі раней, зусім не айчынныя. Пытанні аб размеркаванні бюджэтных сродкаў і забеспячэнні нават больш простымі лекамі ўзнікалі і да пандэміі і палітычнага крызісу, распавядае фармацэўт дзяржаўнай сеткі аптэк. В аптеках постоянно попадают зарубежные препараты. По этому декрету у нас Минздрав устанавливает наименьшую отпускную стоимость препаратов, зарубежных в основном. Ну, то есть наших тоже, но тут вопрос зарубежных. И иногда он устанавливает такую планку, по которой препараты, производители этих препаратов, поставщики просто отказываются их. На моем опыте были такие случаи, когда пропадали импортные и появлялись отечественные. У 2019 годзе выбухнуў скандал. Спажыўцы заўважылі, што лек Фінібут беларускага вытворцы ў Смаленску каштуе ў 5 разоў танней, чым у Менску, 2 рублі ў Расіі супраць амаль 9 у Беларусі. Міністэрства аховы здароўя распачало маніторынг і заўважылі значныя перавышэнні па коштах у аптэках у параўнанні з суседнімі краінамі. Мінуў год мы параўналі кошты на тыя самыя пазіцыі, каб высветліць, як спрацаваў той самы маніторынг Мінздароўя. Лек астеагенон, які прызначаюць цяжарным жанчынам, сёння ў нас каштуе ад 40 рублёў. У Расіі сярэдні кошт 25, у Польшчы 20 рублёў. Сродак кантрацэпцыі Мірена у Беларусі ад 499 рублёў, у Польшчы і Расіі 330 рублёў, ва ўкраіне 185 рублёў. Французскі лек ад эпілепсіі Депакін-хрона у айчынных аптэках ад 30 рублёў. У Расіі яго кошт 9 рублёў. Лек ад меланомы Зелбараф сёння ў нашых аптэках па коштах 7950 рублёў. У Расіі лек каштуе крыху больш за 1500 рублёў. У государства нет задачи на ту же сумму закупить больше препаратов. Этой задачи не стоит ни перед министерством, ни перед отраслью. У нее есть задача обеспечить пациентов лекарствами. Вот обеспечить лекарствами просто. Эту задачу они выполняют. А вот обеспечить качественными лекарствами за минимальную стоимость, вот этой задачи у них не стоит. Пры гэтым гульцы нашага фармрынку робяць акцэнт на альтэрнатыву ў выглядзе айчынных генерыкаў і кошты на іх. Большасць беларускіх лекаў каштуюць менш, чым $1. Аднак, як распавядае супрацоўнік дзяржаўнай аптэкі, і тут ёсць свае акалічнасці. Дженерик может отличаться от оригинального на определенные показатели. А если мы берем белорусский препарат и сравниваем с дженериком, то он может отличаться от дженерика еще на определенное количество. И получается, что разбежка с оригинальным уже впечатляющая, скажем так. Я достаточно часто наблюдаю, что белорусские препараты от глаукомы не подходят людям по той или иной причине, и им выписывают зарубежные бельгийские препараты. В 3 из 10 случаях назначают бельгийские препараты. Па заканадаўству аптэкі павінны мець не менш за 50% айчынных лекаў. У нас есть даже показатели, которые влияют на премию немного. Когда мы считаем нашу заработную плату, не мы, а бухгалтеры, разумеется, они сравнивают показатели прошлого месяца с нынешним и этого месяца текущего с текущим месяцем прошлого года. И вот на основе этих показателей они смотрят в процентном отношении роста, например, продажи белорусских препаратов. На думку апытаных намі адмыслоўцаў, асноўная прычына невыкараняльнай карупцыі ў беларускай сістэме аховы здароўя – адсутнасць падзелу ўладаў. Як толькі нейкі вытворца займее сувязь з чыноўнікам, што мае доступ да Александра Лукашэнкі, вырашаць пытанні яму не могуць перашкодзіць ані парламенцкія камісіі, ані публікацыі ў незалежнай прэсе, ані падобныя сілавыя органы. І так, што мы высветлілі па выніках нашага досведу. Нягледзячы на палітычны і фінансавы крызіс, падобнае на тое, што улады працягваюць пакрываць схемы з прыкметамі карупцыі з удзелам дзялкоў, звязаных з найвышэйшымі чыноўнікамі краіны. На грошы, пераплачаныя праз гэтыя схемы, дзяржава магла б закупіць лекі, якія б выратавалі многія жыцці. Аднак гэта немагчыма праз кланавасць, абароненую непразрыстай сістэмай дзяржаўных закупак. Новое расследование Белсату в программе «Давайте разбираться» вы можете поглядеть так само на Smart TV и у группах Белсату на Ютубе да социальных сетках.